Прывітанне, паважаныя гледачы. Вось хаця б зараз вы дакладна будзеце згодныя са мной. Неяк зусім незвычайна пачынаецца гэта відэа. Нават неёмка самому. Дзе прыгожыя зімовыя картынкі? А ўвогуле, чымсьці я такім займаюся? Ну, паразважайце. Нейкія жудасныя умовы, а ён ваду таўчэ, ды нешта там перамешвае. Напэўна, варожыць. Тфу-тфу на яго! Можа, на ўсялякі выпадак трэба вочы заплюшчыць? Ці патэлефанаваць куды-небудзь? Што ён сам сабе дазваляе ў рэшце рэшт, а? Усё жартачкі, смешачкі, а тут, можа, сур'ёзныя людзі вас глядзяць. Трэба ўжо і працу працаваць якую-небудзь. А? Ну, ўсё. Якія жарты ў маім узросце ў нашай дзяржаве. Дык вось, нягледзячы на тое, што грамадскага транспарту ў вёсцы даўно не бывае, якая-ніякая зваротная сувязь з маімі гледачамі ўсё ж існуе. Гэтыя куры, слова не сказаць. Дык вось самае пытанне гучыць прыкладна так. Чаму ўсё так марудна? Ну, можа, хопіць размаўляць з жывёламі? І вось толькі сціснуў зубы, каб па-сапраўднаму запрацаваць, як... Ну, ніколі такога не было. І вось зноў. Мужчынка у маіх качак, якога мы прывезлі учора, рашуча абвясціў пратэст. Сядзіць, азіраецца, вырашае, в які бок адсюль ляцець. Напэўна, думае, гэта ж трэба так трапіць у такую дзірку. Ніякіх умоў. Адразу відаць, ніхто тут ніколі не быў на Таіці. Далей працэс без каментарыяў, але у перамовах удзельнічалі ўсе. Если честно, Сережа, у него вид, как вы уже уходите. А я?
Конечно, зловили. Крыло подрезали. Одна надея. Будзе и на нашей партизанской улице свята. Будзе. Але з чаго я пачынаў сваё кіно? Кожны дзень вось так рыхтуецца бульба жывёлам. У цемры? Таму што зранку топіцца печ, дзе ўсё і гатуецца. Сабе і курам, качкам, трусам, а таксама катам і сабакам. Вось гэта, напрыклад, будзе мешанка курам. Магчыма, гэта рабіць неяк інакш? Ну, напэўна, магчыма. Але ўся справа ў кошце і, напэўна, у якасці кармоў. А яшчэ я дакладна ведаю, што мае жывёлы ядуць і ад чаго растуць.
Вось так усё відэа, размовы ды размовы і ніякай працы. А я ўжо чую, як нехта з вас на маім месцы ўжо павярнуў да гары жыццё ў гэтай вёсачцы. Абавязкова трэба паспрабаваць. Але мне здаецца, што за дасягненнем сваіх мэт мы перасталі памятаць пра гэта самае жыццё. Так, пра тое, што яно складаецца вось з такіх сонечных момантаў. Ну, а на гэтым буду развітвацца. Калі нешта спадабалася, заставайцеся на канале. Выказвайце свае заўвагі ў каментарыях. Да пабачэння, паважаныя гледачы. Да новых сустрэч! Гадавалі курыцу, а яно вось як.